ідэальным становішчы знаходзіцца ў акадэмічнай бібліятэцы у Менску. І гэта, як на маё веданне, магчыма, я не перакананы, это самы багаты пісьменніцкі архіў у Беларусі, багаты па колькасці неапублікаваных твораў. Таму што розныя ёсць архівы, у гэтым архіве яшчэ шмат чаго не надрукавана. Таксама у гэтую кнігу увайшоў вельмі цікавы тэкст. Ён тут публікуецца ў раздзеле «Дуб'я». Значыць, тэкст, які прыпісваецца, Яніш магчыма яна яго напісала. Я перакананы на 99%, але пакуль не знойдзены аўтограф, не знойдзены нейкія дакументальныя сведчанні, сказаць так, на жаль, немагчыма. Гэта артыкул, ці наступіць гэты доўгачаканы паварот, ён даволі вялікі, 12 машынапісных старонак у ім было. Гэты тэкст вельмі цікавым шляхам трапіў у гэтую кніжку. У 1971 годзе Ларыса Генюш дала гэты тэкст Васілю Быкаву, які прыехаў да яе з Гародні. Васіль Быкаў завёз гэты тэкст в Гародню, і ён у яго знаходзіўся пэўны час. Потым Васіль Быкаў быў у Менску, зайшоў да Ніла Гілевіча і аддаў гэты тэкст Нілу Гілевічу. І гэты тэкст праляжаў у Ніла Гілевіча 41 год. І вось летась ён патэлефанаваў мне, што знайшоў у сваім архіве вельмі цікавы тэкст. Смелы, такі з крытыкай моўнай палітыкі тагачасных уладаў, ЦК КПБ, але падпісаны групай зэленскіх інтэлігентаў. Там значыліся нібыта сярод падпісантаў депутат пасялковага савета, была такая Марыя Працяная, значыўся намеснік галоўнага рэдактара зэленскай газеты «Праца» Касцевіч, дарэчы, пляменнік Міхася Васілька, калі не памыляюся, так? Сын, магчыма. Ці не намеснік нават пракурора. Калі мне гэта Гілевіч сказаў, я дуже засумняваўся, што у 1971 годзе у Зэльве існавала суполка такіх дысідэнтаў, ды яшчэ, каб яны былі дэпутатамі, намеснікамі галоўнага рэдактара, людзьмі пры пасадах. І я папрасіў паказаць гэты дакумент, як кажуць гісторыкі, архівісты, дэвізу, значыць, каб пабачыць яго на свае вочы. І калі я яго пабачыў і прачытаў, я адразу падумаў, што аўтарам гэтага тэксту можа быць толькі Ларыса Генюш, а гэтыя прозвішчы, якія стаялі пад гэтым тэкстам, яны былі надрукаваныя зусім на машынцы другога шрыфта, і подпісаў аўтографу не было. Ды і яны, канешне, не маглі з'явіцца. На маю думку, гэты тэкст напісала Ларыса Генюш, і каб надаць некай большага розгаласу, надаць больш вагі гэтым словам, зрабіла яго такім калектыўным зваротам і падпісала такімі прозвішчамі ў надзеі, што, можа быць, дзесьці на гэта будуць зважаць. На жаль, гэтых усіх падпісантаў уже няма на свеце, але я думаю, што недзе у тым самым найбагацейшым літаратурным архіве Ларысы Генюш ёсць аўтограф, бо яна ніколі, як мне здаецца, не пісала на машынцы, пісала ад рукі, а потым ужо перадруковала. Ну так, прынамсі, з вершамі, так, прынамсі, з аўтабіяграфічнымі матэрыяламі, так, прынамсі, са споведдзю. Я думаю, і ў гэтым выпадку тое самае. То далейшыя розшукі даследчыкаў, гісторыкаў літаратуры дадуць адказ і на гэтае пытанне. Вельмі цікавы у гэтай кніжцы раздзел эпісталярны. Тут лісты да Ларысы Генюш. Тое, што яна пакінула вельмі багаты эпісталяр, мы ўсе ведаем, і тут таксама была прэзентацыя кніжкі «Лісты Зэльвы», якая выйшла у шыкоўнай нашай гарадзенскай бібліятэцы. Яна пісала па 5-6 лістов у дзень, і такога ж спадзявалася ад многіх сваіх карэспандэнтаў і крыўдзілася, калі ёй раз на тыдзень не адказвалі.
Ну, принаймні, такое мне сустракало. Песни больше не проси с соловьиной, чуешь, осень в садах тихо ударила вслух по безлистых счернелых галинах. И пощады ласковой же больше не проси, с журавлями я нам отлетела, стихли у сердце моим давних днем голосы, як життєм на полях осумелых. Дарма мыться в листья осень на пустые поли, на луисе нажать теплый ветер их подносил. Покуль дай запить, покуль приди весна, не хочу я червоных королев, их не червать теперь, это смутно она, глянь, калина своя погубляла. В долонях хожу, не тримай моих рук, бачиш, птушки взлетели над хаєм, і по небі поплив довгий вольний ланцюг, так як тихий мене не тримаєш. І по небі поплив довгий вольний ланцюг, так як тихий мене не тримаєш. Браво. І вельми добре, що ми все більше відкриваємо її, як і Зоську Верес, про яку Михай Скобель так само зробив, нову видав її листи у приватності, хоча б частку. Звісно, Лариса Генюш, яка прийшла про тяжкі випробування, це велика поетеса, це справжня білоруська. Але мені хотілося звернути увагу на наступне. Откуда она взялась такая и поэтесса великая, и белорусская соправная? Откуда? Такие з'яви не народжаются раптом и з'являются не на пустым месте. Я з звичайної селянської сім'ї, заможної, правда, многодітної, всі там працювали, тільки у сезонные часины наймали работника, а вони всі працювали. І вона вчилася у гімназії. До речі, не скончила гімназію. Хоча пишуть, що скончила в гімназію Волковицьку польську. Не скончила вона. Так що едукації великої в її не було. Але коли вийшла замуж за этого самого Івана Петровича Єнюша, Янку Єнюша, як його називають, и он, між іншим, і став для її не просто мужем, а наставником у житті. И он вышел со стен Пражского университета. Давайте уявим Прага. Это старожитный и один из самых развитых культурных центров Западной Европы. И Прага нарожала особ. И он скончил медицинский факультет, але був не просто лекарем, и был ще випадково, интеллигентом,
у Щербакова захопленым, зацікавленым, досвідченим, ерудированим. Ён добре разбирався в літературі, в культурі, в мистецтві, але перш за все в своїм родним білоруським. І він скупляв все, що з'являлося. Що білоруське? По історії, по мовознавстві, мистецтву, літературу. У них була велика бібліотека, але білоруські книги стояли просто стелажами. Квартира была великая, досить дом, хотя на две половину займали. Просто была библиотека, стелажами. Он куплял, это ему было цікаво. И он, безумовно, на ее повпливав у сенсі інтелекту і у сенсі цікавості до книги, до літератури, до поезії. Зрештою, були ще причини, які народили в ёй вось гэтая творчую, некую мощную энергетику. Это, прежде всего, 1939 год, когда пришли сюда Советы и репрессовали всю ее эту многодетную семью. Батьки загинули, браты и сестры раскидались по свете. А она была в Праге, в чешской столице, муж века, интеллигенция, пражская, белорусская эмиграция так само. А сироте было такое хорошее, и раптом вестки оттуда. Все ляснуло. Это был такой моральный удар, что выведет из равноваги психологичной Бога. А для ее это был некий штуршок, чтобы выказаться. И она стала писать не без людей вот этого. Этой подеи в своей, этой трагичной подеи в своей лёсе. И коли ёсць пра што пісаць, калі нешта мучыць, калі нешта баліць, калі нешта вельмі любіш, толькі тады чалавек можа завалодаць словам і стаць цікавым для іншых. Калі вельмі моцна баліць і вельмі моцна любіць. І кніжка, якая выйшла падчас войны в 43-м году от родных дней, это, конечно, з'ява, это уже, это не вучнёўская книжка, это спелая, сапраўдная поэзия. Там нема ніякого жесту в бок гитлеровской оккупации, ніякого жесту в бок кого-то не было. Перед ёй Беларусь. І яна друкавала гэты верш у газеце «Раніца», якая выпускалася в Берлине, специально для белорусов военно-полонных, якія трапілі в полон до немцев. Вось яны перш читали гэтыя вершы. І да іх яна звярталася, як да опоры, да надзеі, да беларускага жаўнера, які павінен помніць пра свой мужчынскі і воінскі абавязак, павінен стаяць на варце бацькаўшчыны. Вось гэты матыў вар'іруецца вельмі часта ў вершах. Ну і, вядома, перажыцця ў канцлагеры, пра гэта гаварыць не трэба асабліва, усім это зразумела. Это таксама вельмі моцна. Щастям пронятая маці, може, гэтак аддана, як я, гладзіць толькі галову дзіця.
дитяці.